Вы бачылі калі-небудзь, як на зоне гуляюць у шахматы? Ну, напэўна, усе ўжо бачылі. Турэмны вертуха, які затым стаў дырэктарам калгасу, а пазней ператварыў усю краіну ў гэткі пачварны сімбіёз зоны ды калгасу, прыйшоў у ізалятар да тых, каго лічыць сваімі асабістымі зэкамі, і кінуў фігуры на стол. Страна живет под лозунгом «даешь диалог». Я подумал о том, что, исходя из упреков ваших сторонников, что самые радикальные предложения по всем вопросам, не надо зацикливаться только на Конституции. Половина, насколько я понимаю, здесь юристы, и прекрасно понимают, что Конституцию на улице не напишешь. Я на это смотрю шире, пытаюсь убедить не только ваших сторонников, но и все общество в том, что на проблему надо смотреть шире. Візіт Лукашэнкі ў СІЗА КДБ і сустрэчу з часткаю палітвязняў на чале з Віктарам Бабарыкам афіцыйная прапаганда патлумачыла тым, што важна пачуць меркаванне кожнага. Ужо само гэта з вуснаў лукашыстаў гучыць як анекдот. Пры гэтым заўважу, што ў часе сустрэчы нібыта былі закранутыя пытанні не толькі палітыкі, але і эканомікі. Уяўляеце сабе, стары вар'ят спачатку кідае за краты сваіх апанентаў, усяляк палівае іх брудам, здзекуецца над імі, а затым раптоўна прыходзіць да іх у турму паразмаўляць пра эканоміку. І гэта той самы вар'ят, які пераконвае нас, што 80% беларусаў за яго. Канешне ж, гэта чарговы правал Лукашэнкі, чарговае сведчанне ягонай слабасці і нашай эмоцыі. Аднак, як заўжды, тут ёсць свае але. Безумоўна, мы з вамі не ведаем дакладна, што адбылося ў застенках КДБ. А таму версію тлумачэнняў паходу Лукашэнкі ў ізалятар процьма. Часцяком гэтыя версіі нават супрацьлеглыя адна адной. І менавіта таму вельмі важна акрэсліць тое, што мы з вамі ведаем дакладна. Па-першае, Лукашенка – гэта подлая, хлуслівая істота, крывавы дыктатар, апантаны улады. Па-другое, мы маем толькі ўрыўкавую інфармацыю, якую далі нам лукашысты. А яны дакладна не зацікаўленыя і не дадуць інфармацыі, якая магла б ім зашкодзіць. Ну і па-трэцяе, Лукашенка папросту не можа ў адначасе ператварыцца ў гэткага добрага, годнага, разумнага, сумленнага чалавека, у сваю абсалютную супрацьлегласць. Канешне, каб ніхто нічога не падумаў і, крый Божа, не западозрыў Лукашэнку ў слабасці, дыктатар працягвае надзімаць шчокі і махаць кулакамі. Круглы стол з апазіцыяй, ну, толькі ў застенках КДБ. Такі сабе дыялог. Ды нават калі ён ішоў, у гэты самы час амапаўцы дзясяткамі хапалі мірных грамадзянаў на вуліцы і працягваюць гэта рабіць і сёння. Аднак што, калі хтосьці ўсё-ткі падумае? Ну вось навошта нават чыста тэарэтычна Лукашэнку ахвяраваць сваім вобразам гэткага ненахільнага і ўсемагутнага валадара сітуацыі? Ну няўжо ён вось дарма бегаў перад тымі тэлекамерамі з аўтаматам у руцэ? У шахматах ёсць гэткі прыём, які называецца ахвяра фігуры. Гэта калі свядома аддаюць адну альбо нават некалькі фігураў праціўніку дзеля атрымання пазіцыйнай альбо вырашальнай перавагі ў гульні. Пайшоўшы ў ізалятар да бабарыкінцаў і даўшы паразмаўляць па тэлефоне Ціхановскім, Лукашэнка намагаецца пераламіць сітуацыю на сваю карысць з дапамогаю улюбёнай тактыкі – падзяляй ды валадар. Усе 26 гадоў кіравання Беларусю ён рабіў усё дзеля таго, каб ягоныя апаненты сварыліся між собку, не давяралі адзін аднаму, ненавідзелі адзін аднога больш, чым самога Лукашэнку.
І, канешне ж, хвілінны ролик з 4,5 гадзінаў размовы адразу нараджае процьму пытанню. А чаму сустрэча толькі з бабарыкінцамі? А дзе Статкевіч, дзе Севярынец? І наогул палітвязняў сотня, а на сустрэчы было толькі 12. І чаму ўсе ўдзельнікі сустрэчы і Лукашенка пасміхаліся адзін аднаму, паціскалі адзін аднаму рукі? І што наогул азначаюць ягоныя словы пра тое, што Канстытуцыя не пішацца на вуліцы? Ці азначае гэта, што пісаць яны разам яе будуць дзесьці яшчэ па-за турмой, па-за вуліцай? Можа, тых бабарыкінцаў запросяць на усебеларускі народны сход, дзе будуць зацвярджацца гэтыя змены ў Канстытуцыю? Можа, дазволяць ім зарэгістраваць сваю партыю вместе? І наогул, можа, якраз пра гэта Пуцін і Лукашенка дамовіліся у часе сваёй сустрэчы ў Сочы? Галоўная мэта Лукашэнкі – пасеяць недавер і разбіць народнае адзінства беларусаў, якія выйшлі на вуліцу з канкрэтнымі патрабаваннямі. Гэта сыход Лукашэнкі і новыя сумленныя выбары без яго ўдзелу. Гэта спыненне гвалту і вызваленне ўсіх палітвязняў. І гэта, канешне ж, пакаранне ўсіх вінаватых у гвалце і ў фальсіфікацыі выбараў. Разбіўшы адзінства беларусаў, Лукашенка спадзяецца спыніць народныя пратэсты, а таму зробіць усё, каб размыць павестку гэтых самых пратэстаў. І менавіта таму падсуне нам замест змены ўлады спрэчкі вакол зменаў у Канстытуцыю, гульню ў партыі і развагі пра замірэнне з нашымі катамі і забойцамі. Вось толькі Лукашенка забывае, што ані Віктор Бабарыка, ані хто коліч яшчэ з астатніх удзельнікаў учорашняга спектаклю не кіруе, да ніводнага дня не кіраваў народнымі пратэстамі. Лёс народу ў руках самога народу. Ну і па скрыптум. Як вядома, шахматы вучаць стратэгіі, разважлівасці, эмацыйнай стрыманасці. А таму Лукашенка наўрад ці добра гуляе ў шахматы, калі наогул ведае іх правілы. Адпаведна, і ягоная ахвяра фігурай – гэта ўсяго толькі палітычны жывёльны інстынкт Лукашэнкі альбо падказка ці нават загад яму ад кагосьці яшчэ. Ну і я хацеў бы падказаць Лукашэнку яшчэ адзін шахматны тэрмін – гэта цугцванг. З нямецкай мовы цугцванг тлумачыцца літаральна як змушэнне да ходу, змушэнне да кроку. Гэта сітуацыя, калі гулец папросту вымушаны рухацца далей, пры гэтым цудоўна ўсведамляючы, што кожны наступны ягоны крок робіць ягоныя пазіцыі яшчэ больш слабымі. Ну а ўсім нам я хацеў бы нагадаць, што ў цугцванг Лукашэнку паставілі менавіта мы, усе разам. Сваёю задзіночанасцю і сваімі нястомнымі пратэстамі. Дык не здаваймася, пратэстуйма надалей і будзьма разам. Гэтак і пераможам.